3000 кубометраў сцёкавых вод столькі змогуць перапрацоўваць за суткі новыя ачышчальныя збудаванні. Іх стварэнне патрэба часу. Насельніцтва Жабінкі, горада-спадарожніка абласнога цэнтра, у агляднай будучыні вырасце амаль у 2 разы. Праект новых збудаванняў выйграў грант Еўрасаюза і атрымаў фінансаванне па праграме трансгранічнага супрацоўніцтва Польшча, Беларусь, Украина. На строительство очистных сооружений из Европейского Союза будет выделено 1 900 000 и 226 тысяч – это софинансирование из областного бюджета. Генподрядной организацией выступает ОАО «Полесье Жилстрой», город Брест. Вот. Также у нас в данном проекте еще есть польский партнер, это «Экобук Тересполь» и Полесский аграрно-экологический университет. На будаўнічую пляцоўку каля вёскі Пшанаі завітваюць і польскія партнёры з арганізацыі «Экобух». З іх боку маштабы праекта меншыя, але мэта агульная – не дапусціць забруджвання басейна Буга камунальнымі сцёкамі. Мы павінны збудаваць каля 4,5 кіламетраў гравітацыйнай каналізацыі на тэрыторыі Цярэспольскай гміны. У нас таксама ёсць ачышчальныя збудаванні, але яны працуюць на мяжы сваіх тэхнічных магчымасцяў, і неўзабаве іх таксама давядзецца рэканструяваць. Для небяспечных рэчываў, якія выліваюцца ў ваду, дзяржаўных межаў не існуе, і сцёкі могуць трапіць у Буг, Віслу і нават у Балтыйскае мора. Таму дбаць пра экалогію даводзіцца абедзвюм краінам, і стварэнне новых ачышчальных збудаванняў будзе важным крокам у гэтым кірунку. Экологическая обстановка однозначно улучшится в связи с тем, что на сегодняшний день старые очистные сооружения не справляются с очисткой всего объема городских сточных вод. Новые очистные сооружения позволят удалять как механические загрязнения, так и загрязнения биологической природы. Арганіку будуць перапрацоўваць бактэрыі, так званы актыўны глей. Мікраарганізмы здольны расшчапляць злучэнне азоту і фосфару, а ападак, які ўтвараецца ў выніку ачысткі, можна выкарыстоўваць як угнаенне. Чакаць у воду аб'екта засталося нядоўга. Будаўніцтва плануюць завяршыць у снежні. Валентин Бойко, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брест».